Вас вітає інфармаційна служба телеканала МКТБ і я, Ірина Габрукович. У ефірі новини «Час мясцовый». Сёння ў выпуску. Прыводзілі ў парадак населеныя пункты, добраўпарадковалі памятныя месцы, садзілі лес. Маладзечанцы прынялі ўдзел у рэспубліканскім суботніку. Падняцца на вышыню птушынага палёту. Супрацоўнікі маладзечанскага ГРАНС прадэманстравалі новую тэхніку каленчаты пажарны аўтапад'ёмнік. У дажджлівае надвор'е павышаная асцярожнасць. Дзяржаўтаінспекцыя заклікае ўсіх удзельнікаў дарожнага руху быць асабліва уважлівымі. На рэспубліканскім суботніку паводле папярэдніх даных сабрана каля 19,5 мільёнаў рублёў, а ўдзел прынялі 2 мільёны 300 тысяч чалавек. 25 кастрычніка беларусы працавалі на рабочых месцах, добраўпарадковалі аб'екты і тэрыторыі населеных пунктаў, гісторыка-культурныя каштоўнасці, мемарыяльныя комплексы, месцы баявой і воінскай славы, пахаванні воінаў і партызан. У Мінскай вобласці суботнік аб'яднаў больш за 330 тысяч чалавек. Кіпела праца і ў маладзечанскім раёне. Нашы землякі прыводзілі ў парадак свае населеныя пункты, добраўпарадковалі памятныя месцы. Па традыцыі маладзечанцы далучыліся да акцыі «Дай лесу новае жыццё», якая стартавала 11 кастрычніка. Адразу ў некалькіх месцах была арганізавана пасадка лесу. Работнікі раённага выканаўчага камітэта, прадстаўнікі дэпутацкага корпуса высадзілі некалькі тысяч саджанцаў сасны каля вёскі Верадова. Большинство наших трудовых коллективов работает в городе. Убираем наш город от опавшей листвы, от грязи, готовим город к зиме. А часть, это исполкомовские работники, это депутаты районного совета депутатов, приехали сегодня в лес с тем, чтобы поучаствовать в акции «Дадим лесу новое житё». Погода не сильно способствует, но я думаю, нам не помешает. Настроение у всех бодрое. Я думаю, мы примем с хорошим настроением участие в этой акции. И наше богатство, наш лес, который мы должны передать нашим детям, мы с удовольствием будем сохранять и приумножать. Як расказалі ў маладзечанскім лясгасе, падчас акцыі ў раёне ўжо пасаджана больш за 25 гектараў лесу. Дажджлівае надвор'е ў суботу ніяк не паўплывала на энтузіязм удзельнікаў акцыі, а для маладзенькіх саджанцаў, як адзначылі спецыялісты, яна нават пайшла на карысць і паўспрыяе ўкараненню. Мы работаем в любую погоду, а такая погода способствует стопроцентной приживаемости. И как здесь вот у нас посадочный материал с закрытой корневой системой, поэтому в основном приживаемость 98-99%. Саженцы сегодняшние это однолетка. Здесь насаждение 80 лет. Поэтому 79 лет ждем. Акцыя «Дай лесу новае жыццё» працягнецца да канца кастрычніка, а таму ўсе жадаючыя яшчэ могуць звярнуцца ў бліжэйшае лясніцтва або лясгас і прыняць удзел. Што тычыцца рэспубліканскага суботніка, то 50% заробленых грашовых сродкаў пойдуць на будаўніцтва Нацыянальнага гістарычнага музея Беларусі і стварэнне яго пастаяннай экспазіцыі. Яшчэ 50% застануцца ў распараджэнні аблвыканкамаў Мінскага гарвыканкама, дзе будуць самастойна вырашаць, на якія іх накіраваць аб'екты. Мінская вобласць пераадолела планку агульнага намалоту ў 2,5 мільёны тонн збожжа з рапсам і кукурузай. Прычым гэтая лічба яшчэ будзе павялічвацца. Як расказаў першы намеснік старшыні Мінскага аблвыканкама Васіль Сысоеў, цяпер у сталічнай вобласці актыўна вядуцца работы па ўборцы кукурузы. Яшчэ трэба ўбраць больш за палову плошчаў гэтай культуры. Васіль Сысоеў таксама падкрэсліў, што ўмовы надвор'я, якія цяпер склаліся, добра адбіваюцца на азімых культурах. Ідзе іх інтэнсіўны рост, таму аграрыі в области разлічваюць на добры ураджай у наступным годзе. Падняцца на вышыню птушынага палёту. Такую магчымасць атрымалі нядаўна журналісты і блогеры нашага горада. На плошчы каля палаца культуры супрацоўнікі маладзечанскага ГРАНС прадэманстравалі новую тэхніку каленчаты пажарны аўтапад'ёмнік. Гэта спецыяльны аўтамабіль, абсталяваны лесвіцай з люлькай наверсе. Машыну выратавальнікі атрымалі летам за дасягнутыя паказчыкі ў рабоце па выніках першага паўгоддзя. Вышыня пад'ёму 55 метраў, што адпавядае прыкладна 15-павярховаму будынку. Асноўная функцыя – дастаўка байцоў да месца пажару і правядзення аварыйна-выратавальных работ на вышыні. В настоящий момент наши работники все проходят обучение. Практическая составляющая пока не применялась. Применяется только на прикладе ТСУ, ТСЗ, тактика специальное учение, тактика специальные занятия. Ну и практически пока наши люди только обучаются на ней. Выратавальнікі адзначаюць, што раней пры выездах яны выкарыстоўвалі лесвіцы вышынёй у 30 метраў. Новы аўтапад'ёмнік дазваляе праводзіць больш аперацый. Цяпер няма неабходнасці перастаўляць і раскладваць лесвіцу, а эвакуіраваць людзей можна больш бяспечным шляхам. Калі патрэбна, тэхніка можа выехаць у суседнія раёны.
А што тычыцца ўражанняў пішучай браціі, то кожны, хто хацеў падняцца над горадам, атрымаў пэўную порцыю адрэналіну. Сваімі эмоцыямі падзялілася корэспандэнт радыё «Маладзечна ФМ» Марыя Аносова. Первые минуты было на самом деле очень волнительно, потому что захватывало дух. Каждый раз он фиксируется, когда высоту набирает, вот как лесенка. И вот ты уже привыкаешь к этой высоте, и дух захватывает просто от вида на город. Очень классно и впечатляюще. Мне понравилось. Единственная погода холодно, но в целом класс. Чарговы падман пакупнікоў. Жыхары Маладзечна знайшлі аккаунт бытавой тэхнікі па нізкіх цэнах. Праглядваючы старонку онлайн-магазіна, сямейная пара вырашыла набыць пыласос, пасля чаго яны звязаліся з менеджерам і аформілі пакупку. Праз пэўны час служба дастаўкі запатрабавала аплаціць астатнюю частку тавара. Пералічыўшы 480 рублёў, маладзечанцы чакалі кур'ера, але ў выніку засталіся і без грошай, і без пыласоса. Следчымі па факту махлярства ўзбуджана крымінальная справа. У асенняе надвор'е павышаная асцярожнасць. Сіноптыкі абяцаюць дажджлівы тыдзень, а таму варта быць асабліва уважлівымі ўсім удзельнікам дарожнага руху. На мокрай дарозе тармазны шлях значна павялічваецца. Узнікае небяспека заносаў. Мокрае апалае лісце на праезнай частцы таксама зніжае каэфіцыент шчаплення колаў з дарогай. Кіроўцам важна выбіраць бяспечную хуткасць, павялічыць дыстанцыю і бакавы інтэрвал, не дапускаць рэзкіх манеўраў. Варта прышпіліцца самім і забяспечыць бяспечную перавозку пасажыраў, асабліва дзяцей, нагадалі ў ДАІ. Пешаходам трэба апранаць вопратку павышанай бачнасці, а ў цемры абавязкова пазначаць сябе святлоадбівальнымі элементамі. Пры пераходзе праезнай часткі нельга закрываць агляд капюшонам, а пачынаць пераход трэба толькі пераканаўшыся, што кіроўцы вас заўважылі і паспяваюць спыніцца. Пра ўсё. Інтэлектуальна-забаўляльны квіз падрыхтавалі і правялі для моладзі спецыялісты філіяла дзіцячы цэнтру культуры «Расток». Удзел у турніры прынялі навучэнцы 4 каледжаў горада – медыцынскага, музычнага, маладзечанскага дзяржаўнага і гандлёва-эканамічнага. Камандам вядучыя прапанавалі паспрабаваць свае сілы ў 5 турах, дзе заданні, дарэчы, дапамагалі складаць праграмы па штучным інтэлекце. Юнакі і дзяўчаты угадвалі музычныя кампазіцыі ў адваротнай перамотцы, вызначалі вядомых асоб па фрагментах твару, успаміналі вядомыя кінафільмы па зашыфраваных карцінках-падказках. Сумаваць не прыйшлося нікому, таму што ўсе заданні былі разлічаны менавіта на маладзёжную аўдыторыю. Дыплом пераможцы атрымала каманда маладзечанскага дзяржаўнага медыцынскага каледжа імя Залуцкага. Выбирали активистов, самых активных, кто сам захотел сюда прийти. Задания очень интересные и современные. Мы пришли немножечко в большем количестве, чем все учащиеся пришли с группой поддержки. И я вижу, что это актуально, современно, ребятам очень нравится, они заинтересованы. Ну и это говорит, наверное, о том, что мы идем к такому времени, когда нужно идти с ними, да, в ногу, быть современными, как-то модернизироваться. Наперадзе падрабязны прагноз надвор'я. Вы можете сачыць за выпускамі навін на нашым сайце tvs.by, YouTube-канале, у сацыяльных сетках УКонтакце, Аднакласнікі, Інстаграм, у тэлеграм-канале МКТБ. А я з вамі развітваюся. Усяго добрага і да хуткай сустрэчы.